мне гэта распавёў спачатку канвойны. Ён просто прыбег у ну, прыбег, пастукал у Прибег? камеру, паклікаў мяне. Ну так хутка, ну так, і ён парушыў інструкцыю, адчыніл там такое вакенца у камеры, якое называецца кармушкам на крымінальным сленге. І казаў то, што там Лапковіч, там твой Беляцкі атрымаў Ён радасна Нобелевскую гэта прэмію. казаў вам, ці як? Радасна, ён нават павіншаваў. Но я яму кажу, што это фігня нейкая, я в это не веру. А ён кажа: не, я тебе кажу, я вот перед сыходом на працу поглядел всякие ваши, как он назвал, всякие ваши каналы. Там все про гэта паўсюль пишуць. А праз пару гадзінаў Прывітанне нас тым, хто глядзіць нас з гэтых турмаў. Да, я з вами. Вось. А праз пару гадзінаў мяне ўжо завялі, разам з Алесем, дарэчы, завялі у, ну, розныя пакоі, ну, вялі, там, канваіравалі разам у спецыяльныя кабінеты ў Наваладарцы, дзе мы знаёміліся з крымінальнай справай. Я его нават паспеў павіншаваць, ён казаў, што я-то это чуў, но таксама пакуль што не веру, неяк неверагодна. Просто неверагодна. А потым следчы мне сказал, які прысутнічаў, каб не кантраляваў, каб я там нічога не сапсавалася тамы, і выдавал мне там по чарзе тамы для азнаямлення, сказал то, что вось твоему там, что это правда. Я его сам спытал, ці не, уже докладно не памятаю, но он сказал так, сапраўды гэта так, і ён казал, что неверагодна, что вось оказывается, что я допытывал Нобелевского лауреата.